Беларусам, сапраўдным чалавекам, які кудысьці імкнецца. Потому что, ну, мы усе да вучобы, знаете, кому-то и дается, а кому-то не дается, и лёгка можна скаціцца кудысьці не туды. Вось, калі не ўзяцца ў свой час. І калі няма з боку тых настаўнікаў альбо тых зорак, да якіх мы імкнёмся. Я буду расказваць свой прыклад, і я хачу, каб ён вас таксама натхняў, і вы вось пасля гэтай размовы, пасля гэтай сустрэчы, ну, крышачку, можа, задумаліся, як ідзе жыццё. А жыццё яно такое, то ўверх, то ўніз, як кажуць. І таму пасля музычнага вучылішча, калі я закончыў, я паступіў у акадэмію музыкі, і я заўсёды, я гэта зараз расказваю ў сваіх стэндапах, на сваіх канцэртах, я марыў, чтоб вот было два чалавекі, не толькі пра Юрыя Антонава зналі ў маладзечанскім вучылішчы, але калі вы знаете, прыязджалі все, у нас вучыўся Юрый Антонаў і Віталь Карпанаў, каб расказвалі настаўнікі ўсе. І вось з гэтымі думкамі я жыў, і ведаеце, што мы ў 2005 годзе з хлапцамі паехалі на конкурс «5 зорак». Такі быў на ўсіх тэле, помните, можа, вы не памятаеце, больш старэйшае пакаленне памятае, был такі этап фабрик звезд, вот, был такі перыяд на расійскіх тэлебачанні. І быў такі фармат у 2005 годзе, 3 дні прамых эфіраў, на ўсіх тэлеканалах паказвалі, значыць, гэты конкурс. Мне 20 год, мы попали на гэты конкурс у прамы эфір, я вельмі хвалююся, я только яшчэ на другім курсе ў акадэміі музыкі, я толькі-толькі пачаў сачыняць, записывать свои першыя песні, у мяне было только, можа, две альбо тры, і мы попали на гэты конкурс. У журы такія знакамітыя людзі, як Алла Барысаўна Пугачова, Філіп Кіркораў, Мікалай Расторгуеў, ну, знаете, зоркі першага эшалону расійскай эстрады. Ну, як мы зараз у Беларусі.